Шановне господарство, жыве Беларусь, жыве вечна. І мы з вами будем спрыяць таму, каб наш нацыянальны дэвіз стаў прынцыпам палітыкі Беларусі. Беларусі, якая будзе свабоднай і дэмакратычнай, будзе па-сапраўднаму еўрапейскай краінай, а не расейскім балконам у цэнтры Еўропы. Мы сабраліся тут сёння, бо ганарымся быць беларускім бізнесам. Мы шануем дэмакратычныя каштоўнасці і гатовыя іх бараніць. Мы бачым Беларусь свабоднай, а беларускі бізнес празрыстым і эфектыўным. Мы – асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжой. І нам споўнілася 2 гады. Мы абаранілі сваё права на жыццё. Аба стваралася няпроста, і я ўдзячны кожнаму, хто ўклаў свой досвед і рэсурсы для яе станаўлення. Разам мы даказалі, што беларускаму бізнесу варта трымацца разам. Тым больш сёння, калі многія патрыёты Беларусі апынуліся за яе межамі або ў турмах. Нашая барацьба з рэжымам Лукашэнкі працягваецца. Паміж намі існуюць сістэмныя адрозненні. Яму хочацца быць побач з Пуцінам і закручваць гайкі ў Беларусі. Нам патрэбна свабодная Беларусь, Беларусь, якая развіваецца. І праўда на нашым баку. Мы не проста уважліва назіраем за сітуацыяй у Беларусі. Мы працуем над зменамі. Нам 2 гады. У 2 гады ў дзіцяці, Аба, наша агульнае каханае дзіця, ужо сфарміраваўся характар. Яно ўмее бегаць, у яго растуць зубы. Падзеі некалькіх апошніх тыдняў паказалі, што зубы нам спатрэбяцца. Аба, яе прынцыпы, каштоўнасці падабаюцца не ўсім. Канкурэнцыя – гэта нармальна. Спробы дыскрэдытацыі – гэта несумленна. Выпады супраць Аба дэманструюць, што мы заўважныя, што з намі вымушаныя лічыцца. 2 гады нашай працы паказалі, што мы можам пастаяць за сябе. Мы разам стварылі нашу асацыяцыю, адзіную ў сваём родзе для беларускага бізнесу. Мы арыентуемся на каштоўнасці дэмакратычнага беларускага грамадства і прынятыя ў свеце стандарты бізнес-этыкі. Мы ствараем асяроддзе, у якім сёння хочацца разам працаваць, а заўтра яно стане адным з краевугольных камянёў новай Беларусі. Аба – адзін з лакаматываў стварэння новай Беларусі. Я хачу падкрэсліць, мы не адступімся ад нашых прынцыпаў, ад імкнення будаваць бізнес, які грунтуецца на дзелавой этыцы. Толькі на аснове сумленных і празрыстых правіл мы можам працаваць сёння за межамі Беларусі. Гэтае пытанне для нас прынцыповае, асабліва цяпер, калі з рэжымам Лукашэнка спрабуюць дамаўляцца. Мы ж гатовыя гарантаваць Лукашэнку толькі сумленны суд. Ён абавязкова адбудзецца. Сябры нашай асацыяцыі працуюць у Еўропе, у Паўночнай Амерыцы. Яны ствараюць працоўныя месцы і канкурэнтныя па якасці тавары і паслугі. Разам мы нагадваем, што Беларусю і беларускім прадуктам можна і трэба ганарыцца. Мы не проста ганарымся, мы працуем, набліжаючы перамогу дэмакратыі ў Беларусі. Мы кіруемся прынцыпамі, якія стануць ключавымі ў Беларусі ўжо заўтра. Адкрытасць, празрыстасць, эфектыўнасць. Аба не палітычная арганізацыя, але бізнес і палітыка ідуць па жыцці поруч. Мы арганізацыя, якая базуецца на прынцыпах і каштоўнасцях. Сёння гэта не проста, але іншага выйсця няма. Нельга змагацца з цмокам, імкнуючыся самому стаць цмокам. Мы цвёрда стаім на нагах, і гэты факт відавочны і нашым сябрам, і нашым апанентам. Хачу падкрэсліць, толькі Лукашэнка і ягоныя памагатыя з'яўляюцца нашымі ворагамі, паколькі яны супраць беларускага бізнесу. Нашы крытыкі, апаненты, недобразычліўцы, частка дэмакратычнага грамадства. Мы гатовы да дыялогу згодна з нашымі прынцыпамі. Нам ёсць што прапанаваць і ёсць што абараняць. 2 гады прайшло. Што будзе далей? Новыя праекты і сустрэчы. Вернасць каштоўнасцям і развіццё нашай асацыяцыі. Трансляцыя досведу і прыцягнення новых сябраў у нашыя шэрагі. Далей будзе наша перамога. У гэтым я не сумнеюся. Мы ганарымся быць беларускім бізнесам. Мы змагаемся дзеля заможнай Беларусі. Мы пераможам. Жыве Беларусь!